Сёння мы бачым, што рэжым працягвае аказваць жорсткі ціск на беларускую інтэлігенцыю. Пад рэпрэсіямі цэлыя установы культуры, асобныя творчыя калектывы, культурныя грамадскія аб'яднанні, сотні дзеячаў культуры. Ні сацыяльная роля, ні міжнародны прэстыж арганізацый грамадзянскай супольнасці не спынілі рэжым. Ёсць прыклады, калі беларусаў рэпрэсуюць толькі за тое, што яны гавораць по-беларуску. Мы ведаем, што без культуры няма чалавека і няма нацыі. Яна непарыўна звязаная з нашай ідэнтычнасцю, вызначае нацыю і аб'ядноўвае яе. Без нацыянальнай культуры не можа быць незалежнай і суверэннай дзяржавы. Доўгі час улада спрабавала прымусіць нас забыцца пра нашы карані і нашу культуру. Спрабавала скрасці ў беларусаў самасвядомасць, павагу да гістарычных і культурных каштоўнасцяў, нацыянальных традыцый. Але ў яе гэта не атрымалася. Мы падаравалі свету Ефрасінню Полацкую, Кірылу Тураўскага, Францыска Скарыну, Сімеона Полацкага, Янку Купалу і Якуба Коласа, Марка Шагала і Хаіма Суціна, Максіма Богдановича, Кандрата Крапіву, Васіля Быкова, Алеся Адамовича і многіх іншых знакамітых дзеячаў сусветнай культуры. Сусветна вядомыя вырабы беларускіх майстроў, слуцкія паясы, выцінанка, цымбалы, помнікі дойлідства з'яўляюцца неацэнным унёскам у сусветную культуру. Па стане на жнівень 2021 года зафіксавана больш за 1000 выпадкаў рэпрэсій у дачыненні да дзеячаў культуры. Дзесяткі яе актывістаў прайшлі праз турмы. З агульнай колькасці 74 з'яўляюцца вязнямі сумлення. Мы заклікаем усіх неабыякавых дзеячаў культуры падпісаць зварот да генеральнага дырэктара ЮНЕСКО Одры Азуле. Мы заклікаем беларусаў адправіць у ЮНЕСКО аналагічны ліст ад свайго імя і далучыцца да звароту дзеячаў сусветнай культуры. Адрас і шаблон для адпраўкі будуць размешчаны пад відэа. І няхай вечна жыве Беларусь і пахне чабор.